Тут на днях у Менску перакульвалі ментоўскую машыну. І думаеш адразу першае ж пытанне, што? Няўжо народ зноўку ўзняўся? Няўжо я прапусціў нейкае чарговае паўстанне? Ды не, усё куды банальней. На сталічным праспекце Незалежнасці ў раёне Акадэміі навук днямі перакулілася ментоўская машына. І на роліку, змешчаным у тыктоку, бачна, як неўзабаве да аўта, якое ляжыць на баку, падбягаюць самыя звычайныя мінакі і супольнымі намаганнямі вяртаюць гэтае аўта ў нармальнае становішча. А ніякіх паўстанняў, ніякіх пратэстаў, папросту неабыякавыя грамадзяне талакою развязваюць праблемы. Здавалася б, сітуацыя цалкам адпавядае найлепшым традыцыям нашага народу. Традыцыям узаемадапамогі і неабыякавасці. Талака. Між тым пытаннечка ўсё-ткі паўстала. Навошта дапамагаць тым, хто ператварыў краіну ў канцлягер, а цябе ў бяспраўнае быдла? Зразумела, што пасмяяцца ў голас з тых, хто чыніць гвалт над мірнымі і бязвіннымі грамадзянамі, у цяперашніх беларускіх рэаліях не папросту рызыкоўна, але і практычна гарантуе табе сур'ёзныя праблемы. Ну але чаму папросту не прайсці міма? Навошта дапамагаць? Ну што за стакгольмскі сіндром? Ацэнкі дадзенай гісторыі і яе ўдзельнікаў у сеціве, лічы апошняй прасторы, дзе беларусы яшчэ могуць больш-менш вольна абменьвацца думкамі, падзяліліся на палярныя. Ад захаплення неабыякавасцю мінакоў і важнасцю захавання сваёй людскасці і не ператварыцца ў цмока да абвінавачванняў у рабалепстве, кароткай памяці і гэтак ім і трэба, калі яны сваім катам дапамагаюць. Між тым для мяне асабіста дадзеная гісторыя зусім пра іншае. Пра два пытання, на якія нам, беларусам, жыццёва неабходна знайсці супольныя адказы. Па-першае, зважаючы на геаграфію каментароў, гэта яшчэ адно сведчанне таго, што Беларусь беларуская і Беларусь замежная ўсё больш разыходзяцца і ўсё менш разумеюць адна адну. Кожны жыве сваім уласным жыццём. Натуральна, што за мяжою, дзе выказвацца можна куды вальней і куды многія з'ехалі вымушана, крыўду і прагу адпомшчання нашмат прасцей выліваць у публічную прастору. А вось на радзіме куды прасцей і бяспечней, наадварот, адмоўчвацца і неяк намагацца жыць далей, тут і цяпер. Гэта абсалютна розныя жыццёвыя варункі. Параўноўваць якія, а і пагатоў праз якія выстаўляць прэтэнзіі адзін адному, гэта, прынамсі, некарэктна. І першае пытанне гучыць наступным чынам. Дык а як нам, беларусам, захаваць нашае адзінства паміж радзімай і эміграцыяй? Што наагул нас сёння задзіночвае? Ну і па-другое, уявіце сабе ідэальную карціну. Аднойчы антыбеларускі, антылюдскі рэжым у Беларусі абрынецца. Улада ў краіне трапіць у справядлівыя рукі. Беларусы, якія былі вымушаныя з'ехаць за мяжу, вернуцца дадому. А тыя, хто быў ува ўнутранай эміграцыі, урэшце выпрастаюць плечы і падымуць галовы. І што далей? Вось другое пытанне, якое гэтая гісторыя з ментоўскім аўтам ставіць перад намі. Што наагул рабіць з усімі гэтымі тысячамі і тысячамі шрубак зрынутай сістэмы? Як нам усім далей жыць разам? Што, як і каму дараваць? І чаго дараваць немагчыма? Ну і па скрыпту. На жаль, прынамсі пакуль што адказаў на гэтае пытанне у бясконцых беларускіх срачах я не пачуў. Зрэшты, і сам для сябе адказаў тых не знайшоў. Ці дапамагаў бы я вярнуць у нармальнае становішча гэтую канкрэтную ментоўскую машыну? Наўрад ці. У тым ліку таму, што цудоўна разумею, што для вяртання ў нармальнае становішча ўсяе нашай Беларусі нам аднойчы ўсё-такі давядзецца
перакульваць мянтоўскія машыны. Вось толькі ўжо да гары коламі. І гэта рабілі, скажам, у часе Менскай вясны 96. Движение по улице Красной! І перакульваць іх будуць, я перакананы. У тым ліку і вось гэтыя неабыякавыя мінакі з відэа у тыктоку. І нават больш, яны пачнуць перакульваць тыя машыны, куды раней, чым я здолею даехаць да Менскага праспекту Незалежнасці са сваіх замежжаў. І хаця б толькі з-за гэтага у мяне язык не павернецца сёння выказваць ім нейкія высокамаральныя прэтэнзіі. А у вас?